Пытанне: кожны з нас валодае чымсьці, што лічыць найбольш каштоўным, але апроч гэтых несумненна важных рэчаў існуе агульнанацыянальнае багацце. Ім валодаем мы ўсе. Нашая праграма ставіць на мэце ашчадна захоўваць гэтыя скарбы. Так што будзьце з намі. Гэты рэгіён Беларусі вельмі цікавы ў песенным плане, у яго стылістычных асаблівасцях, як, дарэчы, напэўна, і любы другі рэгіён. Вось мы і ў вёсцы Чыжуны. Я абавязкова дазнаюся, чаму яна так называецца, ну і пра увогуле яе гісторыю. Ну а пакуль знаёмімся з тутэйшым калектывам. Добрый дзень, вось мы до вас і даехалі. Заходзьце, калі ласка, ў нашу хату. Привет! А сегодня с нами в гостях в Минской студии Ольга Барабанщикова. Именно с ней мы будем выбирать песню для современной обработки. Як пайду я раніцою да крыніцы, а ў майго мілога вочы як чарніцы. Каб я знала, не кахала, я б з табою пад вярбою не стаяла. За акном, за фіранкамі, ой, там за акном, за фіранкамі, стаяла ложа з падушачкамі, стаяла ложа. Гэткім чынам мы ў вёсцы Чыжуны ў гасцях у фальклорнага гурта «Вянок». А на той ложы Кася сядзела, а на той ложы Кася сядзела, бялай хустэчкай вочкі уцірала, бялай хустэчкай вочкі уцірала. Скажы ты, Кася, чаго ж ты тужыш? Скажы ты, Кася, чаго ты тужыш? Хіба ты, Кася, Ясеньку любіш? Хіба ты, Кася, Ясеньку любіш? Як гэта часцяком здараецца, калектыў быў заснаваны на базе мясцовага ДК. Я працавала у гэтым клубе у Доцішках. Ну і заснавала гэты кружок. Ну і собирала патроху дзяўчат, прасіла, каб яны прыходзілі, памагалі нам, спявалі. Ой, скажыце, добрыя людзі, як тут быць? Ці пакінуць мне мілога, ці любіць? Каб я знала, не кахала, я б з табою пад вярбою не стаяла. Вы знаете, что Ольга Барабанщикова в детстве играла в футбол, хоккей и лазала по деревьям? Да, это правда. В детстве я была пацанкой, но, как любая девочка, я, конечно же, мечтала стать певицей. Рэпертуар — гэта аснова любога фальклорнага калектыву. Помнім, як нашы дзяды спявалі. Бацькі, бабушки, бацькі. Да. Мы ад іх навучыліся. В нашем проекте Ольга уже второй раз. Интересно, какой материал она хочет найти сегодня? Мне бы очень хотелось, чтобы моя следующая песня в этом проекте была такая романтичная, душевная. Жонка мужа знаравіла, жонка мужа знаравіла, 3 дні ў печы не паліла, 3 дні ў печы не паліла. Тая печ акалела, тая печ акалела, ў печы дроў не палена, ў печы дроў не палена. Жонка мужа запрагае, жонка мужа запрагае, ў лес па дрова выязджае, ў лес па дрова выязджае. У 16 стагоддзі ў Чыжунах месціўся панскі маёнтак. Пасля пан вырашыў падзяліць зямлю. І падзяліў ён яе на пяць частак. На гэтай зямлі людзі пабудавалі пяць хат. Гэткім чынам пан адмежаваўся ад астатняга народу, і вяскоўцы адчувалі сябе чужымі. Ад гэтага і пайшла назва Чыжуны. Вішневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася. Мы ў Чыжунах на вольным паветры слухаем «Вянок», тутэйшы фальклорны калектыў. Ты милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де ж була я, а ти їй дай такий отвіт, яка чудовна майська ніч, весна іде, красу несе, а ті красі радіє все. Доню ж моя, у чому річ, де ж ти гуляла цілу ніч? Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Коса моя розплетена, її подружка розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим я простилася, а на очах бринить сльоза, бо з милим я простилася. Міграцыя на Беларусі раней мела выключна шлюбную падставу. Та хохол же вы. Да. Она меня научила. Я проработала тоже 22 года, проработала тут в Парадуне заведующей клуба. И вот мы тоже, я всю жизнь вот так совместно. И, ну, конечно, я привезла свой язык и привезла свои песни. И вот все пошло, вот так сложились. Она подучила слова украинские, и так у нас сложилось. Я пришла ў гэту вёску замуж. З ківанцаў. З соседняй вёскі. Нам далі кватэру, калхоз даў кватэру, і мы так пачалі жыць у гэтай вёсцы. Ой, настанет та хвилина расставания, починаем целоваться. Аж до рання. Ольга Барабанщикова была вполне состоявшейся теннисисткой, выиграла ряд серьезных турниров, но опять начала абсолютно случайно, с легкой руки Евгения Чалышева. Да, это действительно правда. В музыку я попала совершенно случайно. Меня пригласили на съемки клипа, но не в качестве актрисы, а мою машину использовали в качестве осветительного прибора. Потом в ходе беседы Евгений Чалышев предложил мне спеть дуэтом. Но дуэт не состоялся, а получилась замечательная песня «Не поверю». Дзяржаўныя межы для вясковых жыхароў зараз гэта сур'ёзная праблема. Ну так, не пройдешь, трэба мець візу. Подпольно не пройдешь. Калісьці ходили подпольно, теперь уже не. Ёсць сваякоў усюды, конечно, ёсць і на Литве. Толькі ж не каждый зойдзе туды. Як. И могилки там, и родственники все похованы на Литве. Да, похованные там. Ну, 7 километров. Ну, Вышишки. Литва совсем близко от нас, да. Там, когда А деда был внучка аппарат живе в Вышишках. Вышишской, мы были, а нас разлучили 9 деревней. Когда установили границу, нас отлучили от Литвы. И мы здесь остались. Чаму не прыйшоў, як месяц зышоў, як я цябе ждала? Ці каня не меў, дарожкі не знаў, ці маць не пускала? І каня я меў, і дарожку знаў, і маці пускала. А младшая сестра бодай не зросла, сяделко сховала. А старшая сестра сяделко нашла, коня оседлала. Поезжай, браток, до дзяўчынанькі, которая ждала. Тячэ рэчанька, тячэ быстрая, скочу, пераскочу. Отдай, матуля, отдай, родная, за кого я хочу. Мы ў вёсцы Чыжуны Гродзенскай вобласці. Дарэчы, у 1510 годзе яе назва чыталася як Чыжунцы Жыдзянцы. Чаму Жыдзянцы, невядома. У 1522 годзе сяло Чыжуны з'яўляецца дзяржаўнай уласнасцю, уваходзіць у Радунскую воласць. У годзе 1558 пераходзіць ва ўладанне полацкага ваяводы Станіслава Станіслававіча Давойны. У 19 стагоддзі Чыжуны — фальварак у Лідскім павеце. Тут усяго 10 жыхароў. Для гэтага рэгіёна характэрны асаблівыя рытмаформулы вершаскладання: «Ой, Галю, Галю, я цябе кахаю, я цябе кахаю, упусціў паненку, цяпер не спаймаю». Калі, напрыклад, на Палессі слова «спаймаю» — это «схапіў», «злавіў», нешта такое, нават можна ў некаторых выпадках думаць, што это нават «згвалціў», то для гэтага рэгіёна «спаймаю» — это просто «возьму в абдымкі» або просто «возьму за руку». Шумят вербы, танцы, гребли, что я их садила. Нема моего миленького, что я верно любила. Нема, нема и не будет, поехал в Одессу. Цудоўнае надвор'е, і мы ў вёсцы Чыжуны Гродзенскай вобласці здымаем тутэйшы фальклорны калектыў «Вянок». Его приезду. А мне сказал врач, ты, девка, до моего приезду. Росла девка, расти перестала. Ждала, ждала миленького, горько плакать начала. Не плачь, девка, не плачь, девка, не плачь, дорогая. Один киня 10 будет, я ще молодая. А зараз пра тое, як колісь тут у Чыжунах час бавілі. Собирались в одну хату, у фанты гуляли, то пярсцёнак такі вывивали, ўсё ходили, а потом фанты ты отгадывали, кому что задавали, то хлопца поцеловать, чи там з дзяўчын зрабіць. Дров Вот такое. принести, воды Ну, принести, да, вот такое всё, вот. что надо. А так было пост, а як было не пост уже, то спявалі песни всякие. Так пойду я раніцою да крыніцы, а майго мілога вочы, як чарніцы. Честно говоря, меня, как музыканта, всегда интересовало, что слушает артист вне сцены. Все очень зависит от настроения. День может начаться с банальной поп-музыки, которую я с удовольствием исполняю, а закончиться классикой. Люблю R&B, очень люблю клубную музыку. Все зависит от настроения. Если нужно приподнять себе настрой, задать боевой дух, то я слушаю что-то танцевальное. Если мне взгрустнулось и мне хочется поплакать, слушаю что-то душевное. Вялікія сем'і, на жаль, гэта ўжо толькі ўспаміны. У моей мамы было, четырех нас было. Зато у меня шесть детей было. Зато у меня большая семья была. У мамы было 11, а у таты мамы было 8. И у моего мужа тоже было 11 в семье. Один помер, а остальные все живые. Годовали, и Годовались выгодовали. все. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Та пісня люба, та пісня мила, все про кохання, все про любов, як ми кохались, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Очі ви, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясний, як день. Ви ж мене, очі, плакать навчили. Де З 1972 года вёска Чыжуны ўваходзіць у Доцішскі сельсавет. А ў 1921 гэта было паселішча Навагрудскага ваяводства. Засноўваецца калгас «За радзіму». У 2004 годзе Чыжуны складаюць 18 двароў, тут пражывае ўсяго 38 вяскоўцаў. Была адна агульная дзяржава. Але ж у кожнага народа ёсць свае асаблівасці, асабліва ў песенным выкананні за гучання рытму мовы. Поэтому у песеннай культуры з'яўляюцца асаблівыя рысы, асаблівыя такія пункты, якіх, як скажем, неўзброеным вокам не заўважыць, але спецыялісты іх все адно будуць адзначаць. Гучаць розныя словы, якія, можа, у іншых рэгіёнах не прысутнічаюць, толькі ў гэтым рэгіёне. В огороде ружа трояка, в огороде ружа трояка, мяла я межа, межа я мяла, мяла я межа піяка. А он ніц не робить, тільки п'є, а он ніц не робить, тільки п'є. Як прийде додому, як додому прийде, як прийде додому, жона б'є. Добра вядомыя нам народныя беларускія песні, аказваецца, ёсць і ў польскай інтэрпрэтацыі. Мы слухаем фальклорны гурт «Вянок». Не бей меня, мężu, не карай, не бей меня, мężu, не карай. Жутся я ты дети, дети я движутся, а сама пояда за Дунай. Як я на округ дала, як я на округ дала, бяло хустечко, хустечко бяло, бяло хустечко махала. Все калісьці былі маладымі. Менавіта гэтыя часы сёння ва ўспамінах нашых герояў. Дядю нашему Петра. Это большой фест был. Это аж от Вильнюса пешком люди приходили. За дней 3-4. Люди съезжаются, фест у наши, весь дороги забитые людьми, подводами. А потом молодежь выходит, да, собираются девки, хлопцы, идут по дороге, где-то танцы есть, музыка играет, и там заходят и гуляют весь день, всю ночь. В лесе сходятся, музыка, гармошки играют, танцуют, разбирают целый день. А вечером уже идут где-то до деревни, идут там уже музыка, вся молодежь идет и гуляют целую ночь. Ой, скажите, добрые люди, як тут быть? Ці покинуть мне милого, ці любите? Карьера Ольги Барабанщиковой как певицы стремительно развивается. Что же сейчас у нее в планах? Очень хочется записать такую безумно хитовую песню, чтобы пели все. Снять красивый клип. Мне хочется, чтобы у меня появился новый проект на телевидении, но мой самый большой проект на сегодняшний день – это моя линия одежды и мое участие в Белорусской неделе моды. Дарэчы, апроч песняў ёсць у нашых сённяшніх герояў і іншыя таленты. Я рабіла вечорки, так у меня там тоже же и прали, там и ткали, там что они рассказывали, что они делали, ну все это так, все это было. Прасці умеем, ткать умеем, все умеем. Я когда-то была девочкой, ну такая уже, и, знаете, была бедная. Знаете, батьки не было, все. И был хлопец до меня ходил, и он уже был богатший. И на его матка ругается: «Зачем ты до ей ходишь?» Она даже сукенки ни одной не сносила хорошей. Еще Бог росту пошкодовал, лет в земле нарвалась. В зеленым садочку сухий дуб развился, был добрый сыночек, поколь не женился. А як оженился, узял себе жонку, забыл про матулю, про родную сторонку. Как никогда был сложен выбор песни. Скажем так, мы нашли компромисс. Честно сказать, мне хотелось песню немножечко другую, наверное, чтобы она была больше про любовь. Но когда я слышала эти слова, мне захотелось ее исполнить, потому что вот эти Отношения родителей, мать, сын – это очень глубоко, очень душевно. И надеюсь, что компромисс получился. Добрый день, ой, мати провожала. Ах, родная туля, чаго гордай стала? Сказал: «Добрый день», а ты мне отказала. Ах, родный сыночек, не гордая стала, за горькими слезами тебе не познала. У нас культура беларуская захавалася якраз у рэгіёнах. Вельмі важна сёння захаваць гэтыя рэгіянальныя асаблівасці гучання кожнага рэгіёна, у некаторых выпадках на кожнай вёсачкі асобных рэгіёнаў. Боровичи, поедем у город, легче будет жить. Поедем у город, легче будет жить. Вось такі цудоўны вянок са старажытных беларускіх песняў сплялі нам сёння удзельніцы аднайменнага гурта. На жаль, надышоў час вяртацца ў сталіцу, так што там і ўбачымся. А мы с Ольгой Барабанщиковой сделали свой выбор. Современную версию песни «У зеленом садочку» слушайте прямо сейчас. И включайте телевизор ровно через неделю. Там и увидимся. В зялёным садочку сухі дуб развіўся, быў добры сыночак, пакуль не жаніўся. А як ажаніўся, узяў сабе жонку, забыў пра матулю, пра родную старонку. В зялёным садочку сухі дуб развіўся.